Нешта там жа у Лукашенко адбылося, перадасаваў прапагандыстаў. Зараз Маркаў будзе міністрам культуры, а Жук, который з Беларусь сёння, з СБ Беларусь сёння, ён будзе... Міністрам інфармацыі. Міністрам інфармацыі. Што гэта адбываецца? Маркова прыбралі з Ютуба? Да. Давайте. Галоўнае пытанне нашага дня. Ну, Міністерство інфармацыі ў Беларусі, акрамя таго, што адказвае за дзяржаўныя раёнкі, за кнігавыданне, яшчэ з'яўляецца кантралёрам в інтэрнэце. Маркаў, які раней працаваў на ОНТ, які мае вялікі досвед працы з тэлебачаннем, падчас сваёй працы таксама трошкі замахваўся на сферу тэлебачання і пралабіраваў змену палажэння пра міністэрства інфармацыі, якое таксама гэта прысабячыла. Ну і, напэўна, у апаратнай барацьбе яму аукнулася тое, што ён аторваў трошкі паўнамоцтваў ад прэс-сакратара прэзідэнта спадарні Эйсмонт. І, ну, гэта мае домыслы. Але як YouTube выглядае памылкай, і там, напэўна, былі спрэчкі, што трэба рабіць, ну, напэўна, перасунули на іншую пасаду. І калі так, то атрымліваецца, што на міністэрства культуры паставілі адну асобу, значыць, эту пасаду трэба было заняць іншай асобе. І вось з'яўляецца на сцэне Жук. Ён мае даволі вялікі досвед працы на кіраўнічых пасадах, але ён пачынаў і як журналіст, ён працаваў у прэс-сістэме. Так, ён працаваў і ў агенцтве «Інтэрфакс», ён працаваў у прэс-сакратаром прэзідэнта, кіраваў прэс-службай, і ён не толькі вядомы тым, што ён в СБ Беларусь сёння, ён, у прынцыпе, пры ім гэтая структура даволі моцна вырасла па праглядах і гэтак далей, то бок у яго апаратная вага мусіць быць вялікая. Яму ёсць чым ганарыцца з аднаго боку, з другога боку, як калі стаіць пытанне, ці памяняецца праца міністэрства інфармацыі, хутчэй за ўсё не. Як кантралюючы орган, яна будзе працягваць тую ж самую працу і гэтак далей. А вот што тычыцца іншых нейкіх накірункаў, ці будзе ён праяўляць дадатковую ініцыятыву, каб штосьці закручваць гайкі ці не, мы гэта пабачым, але хутчэй за ўсё не, змяркуючы па тым, што ўжо было выказана пасля сустрэчы з Лукашэнкам, старины не рушыць, навізны не ўводзіць. Сядзець ціхенька. Так. Вось гэты кейс, які мы, вось я асабіста ўсё роўна лічу прычынай таго, што Марат Сергеевич паехаў у Міністэрства культуры цяпер працаваць. І кіно там здымаць. Кіно да кіно яшчэ пакуль рукі дойдуць, там, па-першае, усе храмы, усе манастыры, усе царквы, ўсё гэтым трэба займацца, потом там рэстаўрацыя замкаў, там шмат працы, тэатры. І грошай на гэта няма. І дажынкі, поспеху, плённую поспеху. Да Ютуба, да нашага любименькага. Выдалілі 3 красавіка Ютуб як сістэма. Выдаліла каналы СТБ, АНТ і Белта. І выдаліла з якіх прычын. Давайте абмяркуем. Я так разумею, што ўсе ставяць на спадара Пратасевіча ягоную праграму. І таксама, мабыць, патлумачым, чаму 3. Калі вы разумееце, і мы разумеем, давайте абмяркуем. Я думаю, што насамрэч ёсць версія пра тое, чаму 3, што быццам бы ёсць адзін рэгістратар, які гэта зрабіў. Я не маю ні малейшых доказаў таго, што гэта менавіта так. Таму я не лічу, што эта версія даказана. Але так бывае, такія кейсы ўжо. Это можа быць, але з другого боку у ОНТ і СТВ дакладна была розная рэдакцыйная палітыка, і, як не дзіўна, у СТВ была лепшая па праглядах колькасць на ОНТ, чым у НТ на Ютубе. ОНТ на тэлебачанні было лепей, а вось на Ютубе у СТВ было болей. У іх няма азаронка. Што? У них просто няма азаронка. У іх няма азаронка. Это правда. Але калі браць практыку СТВ, то, і ўвогуле ўсіх дзяржаўных медыяў на Ютубе у нейкі момант, калі ім пачалі прылетаць страйкі, яны пачалі выразаць тое, што парушае правіла супольнасці, і звычайна гэтага не было на Ютубе. Это было в эфіры, это не было на Ютубе. А вось калі браць тое, што было на канале Белта, то там увогуле, я не ведаю, што канкрэтна магло выклікаць такія
парушэнне правіла супольнасці, таму за што ім канкрэтна прыляцела невядома. І увогуле мы не ведаем дагэтуль, паколькі каналаў, якія пацярпелі, так бы мовіць, не раскрылі карты, што ім сказаў YouTube, Google, бо толькі яны ведаюць, іх увогуле выразалі, ці можа быць... паведамляюць Ну так, яны ж мусяць Які ведаць. ролик, за што, якой там, які змест там? Не, ну у меня point пра іншае, пра тое, што мы не ведаем, іх увогуле заўсёды вырубілі, ці гэта на час праверкі, бо бывае так, што падчас праверкі нешта разбіраецца. Вось, але калі мы берем канал СТВ, то яны заводзілі яшчэ адзін канал, і вось уже ім прыляцела... СТВ+. Так, і ім прыляцела ўжо на гэты канал, іх таксама зараз няма на YouTube, яны недасяжныя, таму цяжка сказаць, што канкрэтна тут адбываецца. Але, ну, мы гэтага не ведаем, гэта той кавалачак працы, які можна зрабіць, але не так хутка. Бо, з аднаго боку, мы мусім атрымаць інфармацыю, што канкрэтна было за рашэнне прынята YouTube, а з другого боку, вельмі цікава, вот тое, пра што вы казалі, што будуць рабіць беларускія ўлады з YouTube, і вот тут... Симметричны адказ ці будзе? Я думаю, што не так адназначна, бо што такое YouTube? Вот мы, калі глядзім навіны, нам цікава менавіта навіны контент, але па-сапраўднаму, што робяць на YouTube? Забаўляльна. Забаўляльна. Усё. Это вялікая экасістэма, якую немагчыма паўтарыць дзяржаве, бо людзі самі напаўняюць яе тым, што ім падабаецца, і хтосьці зарабляе на тым, што яго ролікі глядзяць, хтосьці проста самасцвярджаецца, і ў выніку вы хочаце адрамантаваць машыну, вы знойдзеце нейкія мануалы, як што зрабіць, як спекчы нейкі пірог, як там, што паказаць дзецям, і гэтак далей, гэтак далей. Я просто не магу сказаць, пра якую сферу жыцця не возьмешся, все ёсць на YouTube, і гэта такая сістэма, якую не здолелі патварыць ні на відео Бел, ні на Рутюбе, ні на іншых пляцоўках, якія стварала больш багатая расійская дзяржава. Адзінае, у каго ёсць свой YouTube, это Кітай за сваім вялікім кітайскім фаерволам, у іх ёсць экасістэма, у якой прысутнічае фактычна ўсё. Больш ніхто не паўтарыў, і я думаю, што не паўторыць. Это адзін момант. А з другого боку, ёсць такая логіка, што калі казаць менавіта пра працу дзяржсМІ на YouTube, то яны ў нейкі момант падстаўлялі плячо расійскім прапагандыстам і працавалі тады, калі іх забанілі на YouTube пасля 22-го года. Беларускія прапагандысты сталі ствараць контент для Европы на рускай мове, ідзе абгрунтоўвалі, апраўдвалі вайну в Украіне. І гэта той кавалак працы на аутсорсінгу, так бы мовіць, ад якога яны, напэўна, не захочуць адмаўляцца. Але ж новы міністр нават, гэта пытанне, ну, гэта гарачае пытанне, ці заблакуюць інтэрнэт у Беларусі, яно паўстае, таму што ў Расіі зараз яго і замедлялі, і блакавалі, што толькі не рабілі, каб толькі людзі не глядзелі нічога, ішлі на ВК. І новага міністра, спадара Жука, так, запыталіся, ці трэба, ці будуць выключаць YouTube у Беларусі, ну, у адказ на гэтыя дзеянні YouTube. На што ён сказаў: ну, гэта трэба падумаць. Гэта трэба рабіць з розумам. Ён ужо сказаў, што не. Не, ён не сказаў, ён сказаў, гэта трэба рабіць разумна. Калегі, ён сказаў вельмі туманна, каб мы маглі прачытаць то, што, у прынцыпе, ён супакоіў, але ён канкрэтна не сказаў, каб да яго не было ніякіх прэтэнзій. Ён мае, так скажам, досвед апаратнай барацьбы. Вось, але сапраўды агульны накірунак пакуль такое рашэнне не будзе прынята. Ага. І я не думаю, што сапраўды это блізкая перспектыва ўвогуле. Само па сабе тое, што спрабавалі падсціліць саломку і памясціць дзяржсМІ, напрыклад, на Макс расійскі. Да рэчы, прикольная такая штука. В России забараняют латинские назвы и так далей, але вот свой галоўны мессенджер яны назвалі Макс, хотя так бы, напэўна, было бы Мах. Пачалі называць яго Мах. Мах. Але вот калі паспрабавалі это зрабіць, то я паглядзеў, колькі падписчикаў, колькі праглядаў ёсць на... Ну, калі таму можна верыць, але падписчикаў, хутчэй за ўсё, можна верыць, там сотні, а не тысячи. Гэта на Максе, але ў тым жа мы з вами ўжо абмяркоўвалі ВК, у ВКонтакце, там вялікія прагляды вось гэтых забаўляльных шоу. Ці можам мы, я вось нічога не разумею пра ВК, у расейцаў, зразумела. Ці можам мы давяраць таму, што вось гэтыя прагляды і падпісанты на ВК гэта сапраўдныя, бо расіяне, я так разумею, перайшлі на ВК. ВК это сапраўды вялікая экасістэма таксама, але адбылося страшнае.
калісьці я трошки стрэсаваў, калі займаўся са студэнтамі СММ, вывучалі сацыяльныя сеткі, то стрэсаваў з таго, што ВК это для маладых, а Facebook для старых. Было такое. А так. зараз ВК это уже таксама для старых. Так. Для моладзі это уже не цікава. І ім трэба іншыя пляцоўкі, ім іншыя трэба прапановы, і вот ВК уже не адпавядае. І калі людзей заганяюць на ВК, это трошки нагадвае тое, што праўдамі, неправдамі, рознымі посыламі теледзіваў зацягвалі на аднакласнікаў. Так. Тады, калі аднакласнікі згубілі уже... Ну, так. Але яны існуюць дагэтуль, але... Туда ретранслююцца праграмы Ага. некаторыя Так. тэлевізійныя. Слухай, а што б ты параіў беларусам зрабіць уже сёння, каб не застацца без доступу да, напрыклад, да Ютуба, да інфармацыі ўвогуле? Я не ведаю, там VPN, спадарожнікавыя талеркі, шукаць нейкае выйсці, кудысьці яшчэ. Што рабіць? Ну, я думаю, што 20-й год ужо зрабіў падказку людзям, што рабіць. Тыя, каму зручна, паставілі сабе VPN-ы і даведаліся, як это працуе. Хто меў спадарожнік антэны, можа быць, таксама павялічылась колькасць. Тут новага мы нешта не адкрыем. Іншае пытанне, што людзі ў рэальным жыцці карыстаюцца тым, што зручна, а не тое, што трэба шмат намаганняў рабіць, ну, шмат рытуальных нейкіх дзеянняў, каб паглядзець, пачытаць. Таму кабельныя сеткі ў значнай ступені з'елі спадарожнікавае вяшчанне ў Беларусі, але яно ёсць там, дзе няма кабельных сетак і ёсць інтэрнэт. Інтэрнэт стаў больш дасяжным, і інтэрнэт не атрымліваецца так фільтраваць, як хацелі бы беларускія кантралюючыя органы. І там ёсць магчымасць сапраўды карыстацца і смарт-ТВ і гэтак далей. Шмат ёсць розных варыянтаў. Вось аднаго такого рашэння не існуе. Тут хутчэй ёсць рашэнне, што рабіць незалежным журналістам, каб прабіцца да аўдыторыі. Вот тут уже ёсць неабходнасці ствараць хітрыя сістэмы люстэркаў, хітрыя сістэмы пранікаць в смарт-ТВ, в приложение на телефоны і гэтак далей, гэтак далей.